На полі стадыёна Дубова спорт, дарэчы, лепшым у краіне, разгарнулася сапраўдная бітва тытанаў. Сярэбраны прызёр сёлетняга чэмпіянату Беларусі брэсцкі будаўнік супрацьстаяў чэмпіёну і ўладальніку Кубка краіны. Суперкубок – это особенный вид соревнований, в котором побеждает. Можно Минск у нас чемпион и обладатель кубка, но Минск может и сегодня в суперкубке в этой тяжелой игре и может и проиграть Бресту. Все игроки Бреста и Минска в основном составляют костяк сборной Беларуси по хоккею на траве. Настрой у абедзвюх каманд на пачатку матча быў сапраўды баявы. Ужо на 6-й хвіліне гулец будаўніка Антон Сижук адкрыў лік голам у вароты сапернікаў. Але потым фартуна адвярнулася ад брастаўчан. Хакеісты сталічнага клуба адзін за адным адпраўлялі мячы ў вароты будаўніка. Першы тайм завяршыўся з лікам 1-3. І ўжо ў другім тайме колькасць забітых мінчанамі галоў дасягнула 5. Брастаўчане свой жа другі гол забілі толькі напрыканцы матча падчас штрафнога вуглавога. Вынік гульні 2-5. Такім чынам уладальнікам суперкубка краіны ў чарговы раз стаў хакейны клуб Мінск. Та задумка, которая была задумана, тактического плана, она выполнена. Постоянно идет какой-то поиск новых решений, новых идей, которые такие, как бы сказать, с ногу со временем европейского хоккея. Так что, в принципе, то все получилось. Считаю, что сегодня команда соперника Минска сыграла, во-первых, более агрессивно, были игроки более, ну, скажем так, мотивированные, лучше настроенные. Это в первую очередь. Ну и вторую, если взять по реализации моментов, то у них реализация момента была намного выше нашей. Ну и в целом, но сегодня у нас, да, мы где-то омоложаем команду. Много молодых игроков сейчас вливается у нас в команду. Будем готовиться, стараться где-то реабилитировать себя. Магчымасць зноў праявіць сябе ў гульцоў абодвух клубаў з'явіцца ўжо ў самы бліжэйшы час. З 3 па 9 верасня хакеісты ў складзе нацыянальнай зборнай возьмуць удзел у спаборніцтвах сусветнай лігі ў Партугаліі. У верасні ж стартуе і новы сезон чэмпіянату Беларусі. Алена Ракусь, Олег Завадскі, Миколай Рускі, телерадыёкампанія «Брест».